святкавы дзень хацеў бы ўсіх павіншаваць з надыходзячым днём беларускай вайсковай славы. 8 верасня 1514 года нашы продкі под кіраўніцтвам Константина Острожскага разбілі маскоўскае войска, якое ішло забіваць і рабаваць нашу Беларусь. Гэты дзень недарэмна завецца днём беларускай вайсковай славы. Гэтая перамога ўвайшла ў падручнікі вайсковай гісторыі. Беларускія войскі былі ў 3 разы меншыя, але яны баранілі сваю зямлю, змагались за сваё. Заклікаю ўсіх у гэты дзень, у каго ёсць магчымасць, наведаць Аршанскае поле, якое знаходзіцца недалёка ад горада Воршча, і ушанаваць памяць нашых ваяроў, якія змагались тады, каб мы цяпер жылі. Кожны год улады спрабуюць сарваць, затрымаць тых, хто прыязджае аддаць гонар нашым героям. Таму, калі у вас няма магчымасці наведаць Аршанскае поле, заклікаю ушанаваць іх там, дзе ёсць магчымасць. У сябе дома, у сваім горадзе, мястэчку ці вёскі. Каб мы памяталі пра нашых герояў, каб пераемнасць паміж пакаленнямі не перарывалась, тады памяць пра герояў будзе жыць, тады мы пераможам. Жыве Беларусь!